Вітаем вас, сябры! З вами знова мы. Татьяна, Ксения і я, Гарык. Сёння беларускі валацуга завітаў у Амстердам. Наш візіт – версія 1.0. Чаму 1.0? Да таму, што мы там былі ў Амстердаме, але як быццам бы і не былі. Зараз усё растлумачу. Раніцай у суботу мы селі на цягнік і паехалі ў Амстердам. І ўжо на цэнтральным вакзале Амстердама горад паказаў нам сваю душэўную частку, а менавіта дождж. Дажджыдла з раніцай да вечара. Таму мы хадзілі не павольна, а бегалі ад крамы да крамы, ад кавярні да кавярні. Але ведаеце, нават і ў дажджы Амстердам выглядае па-асабліваму. Ён не сумны, ён атмасферны. Вада ў каналах робіць горад нібыта жывы, усё пераліваецца, дыхае, чырвоныя цэглы дамоў становяцца цямнейшыя, насычаныя, як на старых карцінах. Ровары, трамваі, людзі ў плашчах, усё рухаецца, але спакойна і без спешкі. Атмасфера, як у фільме, у якім няма галоўнага героя, бо галоўны герой сам горад. Мы стаялі пад навесамі, пілі каву і проста глядзелі, як кроплі кацяцца па дахах і мастах. І ў гэты момант ты разумееш, Амстердам прыгожы ў любое надвор'е. Проста трэба ісці не супраць дажджу, а разам з ім. Канешне, кожны з нас меў свае асабістыя мэты ў Амстердаме, пра якія мы пагаворым крыху пазней. Была ў нас адна агульная мэта – атрымаць асалоду ад гораду, ад шпацыру. І скажу вам шчыра, мы яе атрымалі. Архітэктура – гэта асобая песня. Дамы вузенькія, высокія, і што нас здзівіла – крывыя. Чаму крывыя? Бо горад стаіць на тарфяным грунце, і кожны дом трымаецца на драўляных палях. За стагоддзі гэтыя палі, як мне падаецца, крыху стаміліся, і дамы паступова праселі і нахіліліся ўперад. Выглядае гэта файна. Мы, дарэчы, жонка на гэты конт крыху пажартавалі, нібыта дамы такія кажуць: сябры, я крыху адпачну пасля ўсіх гэтых кофешопаў, гарбат з знакамітымі амстэрдамскімі кексамі, а вы тут, людзі, рабіце свае справы. А справаў насамрэч у нас было шмат, на жаль, шмат чаго мы і не паспелі. Вось, напрыклад, зайсці ў музей. Па-першае, квіткі трэба было браць загадзя, каб не губляць час у чарзе. Па-другое, мы планавалі доўгі шпацыр па горадзе, але дождж унёс свае карэктыроўкі. І калі з'явілася сонца, мы вырашылі, што пойдзем глядзець сонечны Амстердам. А па-трэцяе, квіткі каштуюць 25 еўра за чалавека. Мы да такога не падрыхтаваліся, таму адклалі музейную праграму на наступны раз. На Амстердам 2.0. Але кожны з нас знайшоў свой уласны краму-музей. Я, напрыклад, выпадкова наткнуўся на афіцыйны F1 Store. І вось там я бы мог пакінуць усю сваю зарплату, пенсію і падаткі гадоў на 100 наперад. Ведаеце, гэтыя футболкі, мадэлі балідаў, кепкі, курткі. Вось там стаіш і думаеш, вось гэта сапраўднае выпрабаванне сілы волі. Ксенія знайшла велізарную краму Лего. І там яна атрымала свой уласны Лего-пашпарт. Гэта такая выдатная кніжка, у якій можна збіраць штампы з Лего-крам па ўсім свеце. Так што, як вы бачыце, пачатак калекцыі пакладзены. Падарожжы афіцыйна атрымалі новы сэнс. Таня знайшла невялічкую лаўку з шакаладам. І вось проста скажу, прайсці міма было фізічна немагчыма. Такі стаяў пах. Такі стаяў пах, што нібыта на хвіліну пераносішся ў рай, нейкі шакаладны рай, дзе ўсе твои праблемы знікаюць. Канешне же, мы набылі крыху пачастункаў, і там адразу мы зразумелі. Альбо Амстердам такі дарагі, альбо нашы заробкі такія нізкія. А цяпер вернемся да нашых асабістых мэтаў гэтага падарожжа. У кожнага з нас у Амстердаме была свая прычына быць тут. Мая была вельмі простая і вельмі канкрэтная. Гэта канцэрт Тыля Ліндельмана.
Калі б моя бабуля побачила, што адбывалася на сцэне, яна бы перахрысцілася 3 разы і сказала: ой, божачкі, што ж гэта такое адбываецца? Але ж я атрымаў сапраўдны кайф. Музыка грубая, атмасфера вар'яцкая, адрэналін па вушах. Карацей, я быў шчаслівы. У Ксюши была зусім іншая мэта – набыць лабубу. Лялька каштуе 25 еўра. 25 еўра за ляльку коробцы, і ты нават не ведаеш, якую атрымаеш. У мяне ў гэты момант пад нагамі зямля проста прагнулася. Але я вспомніў ж яе калекцыю Monster High і колькі яна зараз каштуе. Калі я ўжо ўзгадваў мою бабулю з яе «Ой, божачкі», то тут бы яе вочы відавочна палезлі б на лоб і там засталіся. І да яе «Ой, божачкі» яна б дадала: вы што, зусім здурэлі? Але ж мы здурэлі, бабуля. Купілі мы гэтую лабубу за 25 еўра. Таня асабістая мэта была квартал чырвоных ліхтароў. Ну не толькі ён, конечно, але як мінімум глянуць. Мы туды зайшлі, пахадзілі, паглядзелі. І скажу, контент антуль не з ютуба. Таму проста адзначым. Па ўражаннях цікава, па маралі кожны вырашае сам. І вось, сябры, калі сабраць усё разам: дождж, масты, каналы, архітэктура, крамы музея, канцэрты, лялькі, шакаладкі, кварталы з агнямі, мы зразумелі адно: Амстэрдам – гэта горад, у які немагчыма прыехаць адзін раз. Мы толькі пачалі яго адчуваць. Гэта была версія 1.0. Пробна, пазнаёміліся. І таму сюды мы яшчэ вернемся. Сябры, дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Дзякуй за ваши лайки, падабайкі, дзякуй за каментары, дзякуй за падпіскі. Таксама пішыце ў каментарах, у якіх гарадах Еўропы можам з вами сустрэцца, зробім гэта з вялікім задавальненнем. Усіх абдымаю. Ваш беларускі валацуга.